ўсё жыццё бацюшка Пётр у сваім сэрце насіў любоў да бога у самых неверагодных умовах гаварыў калі усе вышня з знамі ніхто я нічога не страшна і мы ўжо тым шчаслівыя что носім і мя хрыста гэтую веру і мудрасць пасягаў шасці год з такога ўзросту стаў хадзіць у царкву гэта дапамагала выжыць калі у выніку рэпрэсій з бацьками трапіў у алтайскі крайдзе ў 14 год давялося быць за кармільца і ў іншых выпрабавальных абставінах пасля вайны вярнуўся ў Беларусь у брэце стаў працаваць на чыгунцы рабочым і дапамагаў у царкве у алтары. У выніку святаром стаў ужо шмат перажыўшым чалавекам, які набыў вялікі жыццёвы скарп. мудрасць у спалучэнні з духоўнай прастатой. Ён маліўся так шчыра, што многія на службе яго адчувалі сябе нібы ў раю. Памёр бацюжка п'р на 92 годзе жыцця пахавалі яго на тэрыторыі царквы настаяцелем якой служыў 33 гады.